Ёсць такая кантора, якая робіць антыкаразійную апрацоўку. Вось, калі ласка, кроў. ID4. Каб дабрацца да паласцей, якія схованы, яны свярдлююць дзірачку і ставяць сваю адметную тут заглушку. Не ведаю, наколькі гэта добра, але так. І тое самае вось у дзвярах. Тут няма у дзвярах якай адтуліны. Яны прасвярлявалі і сюды заліваюць. Калі трапіць сюда вільгаць солью, по-любому гэты метал, як бы ты яго не працоўваў, ён пачне ржавець. Тое самае і заднія парогі. Вось тут прасвярлявалі адтуліну, заднюю дзверку прасвярлявалі. Калі прыглядзецца, нейкая мазідла льецца з накрыўкі багажніка. Вось добра бачна зараз гарачыня, яно ўсё пацякло. Вось заўважыў ззаду, нават і тут прасвярлявалі адтуліну. Офігеть. Свярдлююць аўто з усіх бакоў. Ну і таксама у пасажыра прасвярлявана ўсё. Калі падняў капот спераду, вось тут усё у нас жирнае, бачна, тут нечым яны палілі. Потым там бліскучае ад нейкіх матэрыялаў. Ну і зразумела, тут заліта ўсё цалкам. Накрыўку залілі яны, все блішчыць. Не бачна. Тут пакрылася ўсё такім слоем пылу і тлусту, але апрацована. Ну і там бачна, што ўсё бліскучае. Тут, здаецца, нічога не свярдлявалі яны.